Добрый день, добрый вечер. Добрый вечер, это Радио Свобода, Олег Груздилович. Мы ведем наўпросты рэпартаж з юбілейнай вуліцы ў Старой Лошыцы, дзе жыве Мікалай Статкевіч. Ён сабраўся на акцыю, якая называецца «Ланцуг памяти». И вось уже готовы отсюда выехать. И мы несколько слов попросим его рассказать, что это будет за акция, чему он запланировал менавіта на сегодняшний день эту акцию, и что отбывалось тягом вот этих опошних дней, когда вы, Миколай, анонсовали эту акцию. Я думаю, что глядачи и читачи «Свободы» ведают, что сённяшняя ноч трагічная для Беларусі. 80 гадоў таму у гэтую ноч Сталін спрабаваў знішчыць беларускую інтэлігенцыю, беларускую інтэлектуальную эліту. Але гэты дзень яшчэ зрабіўся больш шырэйшым сімвалам усіх сталінскіх рэпрэсій, падчас якіх пацярпела па розных ацэнкам, па афіцыйным дадзеным 600 тысяч беларусаў, па неафіцыйным да 1 400 000, і сотні тысяч з іх былі забіты. И вот в эту ночь уже 2 года мы приходим со зничами, свечками до места, каля якога забивали и катовали белорусов, забивали патриотов, до центрального будинку КГБ. Там отбывается мемориальное мерапрыемство ў памяць про забитых. У гэтым годзе я анансаваў гэта мерапрыемство ў панядзелак увечары, уже з раніцы ў аўторак. Тут такая все апынулося шмат машинаў, мікрааўтобусаў с ОМОНам, і мяне пачалі пільнаваць. Пакуль што яны не парушаюць закон, бо у іх нагода ёсць. У меня есть 5 суток адміністрацыйнага арышту. За адміністрацыйны арышту там ламаць брамку, плот яны не маюць права, а званка тут у мяне нема. Але яны пільнуюць і трацяць на гэта каласальныя намаганні. Тут якое сама менее в гэтыя дні было по 5 аўтамабіляў. Тут як вялікая, як маленькая вёска нават. Усе адзін на другого ведаюць, і людзі ідуць побач і расказваюць, што там стаяць, там амонаўцы, там. Яны ўжо як толькі тут не шифраваліся. Ночью тут дзяжураць? Ночью таксама, але ночью тут асноўна тоже ёсць яшчэ назіранне КГБ, але яны больш уже схавана, хаця яны таксама знаёмыя мясцовым, але яны больш дзейнічаюць схаваныя, яны асноўна дрейфуюць тут і тут побач у той ржавай будцы, іх поўна там тэхнікі, там, мабыць, і інтэрнэт яны перахопліваюць. Вы не думаеце, што яны вас затрымаюць перад акцыяй? Сёння на колькасць назіраючых знізілася. Гэта, мабыць, звязана з падрыхтоўкай да акцыі, там уже задзейнічаны. Але справа ў тым, калі б мяне арыштавалі там учора, напрыклад, на вуліцы, то яны маглі сказаць, там у Статкевіча не 5 неадбытых сутак. А ўзяць сёння у гадавіну гэтых рэпрэсіяў, это зноў жа відавочна перад светам падзяліць сваю адказнасць за іх. Замінаць, шанаваць памяць сотен тысячаў забітых беларусаў у 80-годдзе забойстваў. Я думаю, что это значит подписаться под этими забойствами. Я не ведаю, ці пойдуць яны на гэта, мо мозгу ухопіць ўсё ж таки гэта не рабіць. І мы гэта побачым з вами, калі мы спокойно доедем, то значит все будзе нормально. А ў якім, Микола, в якім формате будет ваша акция? Я запросил людей приходить со свечками, со зничами, с портретами забитых. Вы так само взяли вот нечто? Я взял там десяток при себе маю на выпадок тых, что люди придут, а у них ничего не будет. Еще частку зничов передадзена про іншых людей. Хотя это вельми все складано, потому что кожный тут, кто заходит до меня, тяжко организовать. Всякая организация вельми тяжкая. Коли арыштовывать команду, штаб, организаторов, перед 21 кастрычнікам нават арыштавалі 2 маладых людзей з майго штаба, адзін якому другому перадаваў на лавцы мегафон. Арыштавалі, правда, нема за што, дык выпусцілі мегафон, забралі. Это ўвогуле складана арыштаваць акцыю. Але я ўпэўнены, што людзі будуць, знойдуцца людзі, колькі б нас не было там. Надвор'е не замінае? Я ўпэўнены, надвор'е замінае, безумоўна, але ўпэўнены, колькі б людзей не было, калі акцыя адбудзецца, гэта будзе напамінам усёй Беларусі і тым, хто сядзіць в этом будынку, што мы не забылі, што мы вернемся до этой тэмы, што забойцы, мёртвыя забойцы будуць роўна асуджаны. Каб гэтыя не думалі, гледзячы на сваіх папярэднікаў, яны катавалі, забівалі, а мы зараз кветачкі да іх шыкоўных помнікаў на галоўных могілках носім. Не, і гэтыя помнікі паляцяць у катаў, якія цяжарных жанчын нават катавалі. Ёсць такі выпадак. Побач з помнікам Якуба Коласа, Янкі Купалы, помнік чалавеку, які катаваў цяжарных. І кожны год там кветачкі ад КГБ. Мы
мы вернемся до этой темы, бо калі мы не вернемся до яе, калі мы гэта не перажывем и не осудим, то нам будзе наканавана вяртацца до гэтага, хай у больш аслабленай форме. Таму мы будем сёння каля КГБ и мы будем шанаваць наших забитых, каб уся Беларусь их и папярэй, и наши паслядоўнікі катаў ведалі, что мы не забыли. Дякую вам. Сегодня у Куропатах уже начались акции, будут еще вечеры, и будет ночь поэтов забитых у Куропатах. Ці будете вы як сачыць за этими подеями? Я, безумоўна, сачыць буду, потому что трэба шанаваць на могилах и на могилках всюды. Але галоўнае месца — это прийти у центр столицы, каб уся Беларусь убачила. Они ж не наўмысна нам дазваляюць, заганяют нас у лясы и на могилки. А собраться тут, амаль усе люди, якія так ці неяк мне паведамілі праз інтэрнэт, як што яны будуць, яны ўжо ўсе затрыманыя. Яны папярэдне затрыманыя. Яны нас выштурхоўваюць у лес на могілкі. Там трэба таксама быць, і дзякуй тым, хто робіць гэта. Але галоўнае прыйсці ў цэнтр, як ва ўсім свеце робіцца, як у Маскве нават. Там 30-метровый помнік адкрывае дзяржава ахвярам 37-го году. А по традыцыі увесь дзень каля Салавецкага камяня на былой плошчы Дзяржынскага, каля блога КГБ, зараз ФСБ, люди читаюць біяграфіі забітых. Только у нас держава показывает, что все нормально, и школьников на экскурсии возят на линию Сталина до помника Сталина. Что мы выховываем? Мы там будем, и это будет головное, что сегодня там отбудется в этот день. Добре, дякую, Николай. Не будем вам заминать, уже треба ехать. Уже треба ехать, и будем сподеваться, что мы здолеем добраться. Мы будем ехать за вами и сочить, виновать, коли что, подходим вас. Довезем до Костючинской площади, идти, бежи до КДБ. Я замыкаю, да? Ага, сумочка твоя где? Я где? Все при мне. Николай взял с тобой знижки. Попросил нас, коли что, эти знижки потом собрать. У меня есть такие уже досыт. 2 года тому была акция коли КДБ, у якої дільничали Змитер Дашкевич, Сергій Пальчевський. Після їх затримання в минулому годі, так, да. Після їх затримання ми збирали ті знижки і потім вернули. Так я сажусь у машину по Кольцбілсатам, бо вони перші виказали жадання, даруйте. Ну, а ви будете вже, кажется. Ми будемо їхати за вами. Так, куди мені садитися тільки? Добре. Ну, поспіху вам. Дякую, добре. Дякую. Так, ми так само їздили в автомобіль. Такі ескорти Николаю Статкевичу, видать, будут корыстные. Он сам попросил его сопровождать. Это журналист регулярно. Бо был досвід, коли его затримливали. Это было на одной из летошних акций. И, так, Андрей будет сидеть, наш оператор будет сидеть первым, а я буду сзаду. Так вот, улетку была акция, коли Николая Статкевича двойче по дороге до Костючинской площади затрымливали. Двойче журналисты это все отсочили, вели на простой репортаж, и удалось у вынику ему добраться до площади. Максиму дякуючи тому, что как раз журналисты все это и контролировали в онлайн, вели репортаж этих акций, подъезду Николая Статкевича до акций, а он был главным организатором. И в вынику его не чапали милицианты. Дали проехать. И то и самое было, вот, опошня акция была 21 кастрычника. Это был марш обороны белорусов 2. И Николай Статкевич тогда поспехово так само добрался под контролем журналистов до Кострической площади. Теперь он едет до КДБ, до будинку КДБ на проспекте Незалежности. Ну, поглядим, чи удастся ему так же поспехово добраться туди, як було 21 кастричника. Коли ми сюди під'їжджали, це було півгодини тому, ми бачили автомобіль ДАІ
якраз каля вулицы Маяковского, на повороте от Маяковского. Але даішнік нас не спыніў, так уважліва адсачыў. Вось, магчыма, это будзе першы, как бы, такі пост, які мы сустрэнем. Тых супрацоўнікаў КДБ, ці міліцыянтаў, пра якіх казаў Мікалай Статкевіч, калі мы з ім зараз размаўлялі каля яго дому, мы пакуль не бачылі. Магчыма, яны паспяхова сышлі, каб не трапляць у наш кадр. Фактычна мы пакуль Радыё Свабода пакуль адна пільнуе гэты працэс. Раней такі рэпартажы вёў Белсад. Цяпер, ну вось, першы прыпынак сапраўды адбыўся. Той самы міліцыянт, супрацоўнік ДАІ, якога мы бачылі, ён спыняе Мікалая Статкевіча. Мы паспрабуем зараз зняць гэты працэс. Выйсці і паглядзець, што ж там такое адбываецца. Так, Мікалай, што тут? Мікалай Статкевич перейшоў у наш аўтамабіль. Его... Стоп, Антон. Так. Давайте-ка, ласка, до нас. Вот журналистка. Машину, у якої ён ехаў, спыніла. Спынили. Что вам сказали? Я не ведаю, я не чул, я просто выскочил с машины со своими зничами, да все. Якую претензию нам выказал, вы не ведаете, так? Вот, що я на кіровцю виказую претензію, не мені. Гаїшнику поставили задачу, він має право виказувати претензії тільки кіровцю. От хай виказує, ну, я сподіваюся. Я тільки згадав той випадок, улетку це було, здається, там у липені, коли вас спиняли, перший раз каля стадіону Динамо, да, коли медовухи там спинили. А що тоді даїшник вам казав? Він просто починав, він мені нічого не знав, він починав проявляти білети. Часу було мало, як виїхали, прави у кіровця, у таксиста. А мені що, я вискакую. Ви просто виходите, і він не поспіває зреагувати, і... Так. Максимум потім сигнал який передасть дальше машину. Пустить эту машину, якась, відстань від її, і візьметься за эту, то можна назад пересісти. Але ось тиждень тому, 21-го, да, такого не було, таки пропустили. Я зробив все можливе. Я скажу так одразу, я якась був за межами Білорусі. І я підгадав так, щоб не спинятися більше, ніж на 10 хвилин. Ми проїхали з того боку, де немає межі. Это была ночь за рулем, по сутности, и пришлось, еще были форс-мажорные обставины. Не буду нам отказать, за межами Беларуси я маю право водить машину, в Беларуси нет, мне же там судом заборонено. Ну так, нагадаю, Миколай Статкевич, что ты доехал сам, не с дома вы ехали на акцию? Нас там 11 дней не было дома. И пришлось, я там огородами такими, якаюсь, ночь за рулем, я там не спаный, не голеный. Але мы спынялись не больше, один раз на 10 хвилин заправить машину, все. И ровно подгадали к акции. Как приехать, я выскочил, и это самое, уже там на территории Беларуси уже Марина села за руль. И только тому я застался, лечу на свободе и дошел до этой акции. А было столько людей, организаторов, весь штаб акции 21-го был затрыманы, або затрымлівался. Я хотя бы за межи там, пораз интернет, здолел там нечто хотя пока, координировать. Вот теперешняя акция, фактично уже, погроза срыву є, що відбувається, як ви думаєте? Ні, я думаю, що навіть коли мене затримають, знайдуться люди, які обридуть. Ви розумієте, що на акції, коли вони не за колбасу, выходят люди усведомленно. Не тому, что их там некто спровоковал, покликал, потому что они приняли такое решение для себя, потому что это питание их гонору, их годности. Як, коли человек разумеє, шмат разумеє, и он не может ничего не робить, бо інакше не буде себе поважать. Я думаю, такие люди знайдуться. Хай їх буде не шмат. Да? Кольки акція каля КГБ.
Миколай, один человек это уже. Миколай, вот Акція. давайте поговоримо про масштаби тих репресій. Ось ви називали лічбу 1 400 000 по ваших даних. Я некількі днів тому я чув. назвал диапазон. Так, да, некількі некількі 600 600, а от історик, дослідчик Ігор Кузнєцов називає на 1 600 000. 1 600 000. Так, да, от 1 400 000 до 1 600 000. Ось серед этих 1 400 600 000 есть ваш свояк. Мой дед по мати, Симон Горбовец, был арестован у Жнивни 1937 года. И он был в Заходней Беларуси. И он был подпольщик там, член комсомола Заходней Беларуси. И он удельничал, мабуть, у неких таких жестких акциях, потому что он был заочно присужден до смертного покарания и утек у Советский Союз. И он был избачом, это тогда библиотекарем, посадовился, потом старшинем сельского совета. Мать мало запомнила, але такі характерні деталі, як говорить про чоловіка вельми доброго. Але потім, коли Комінтерн виключив польську компартію і осудив її ревізіонізм, то компартия Западной Беларуси, она лечилась часткой польской компартии. И все заходнебелорусские коммунисты, комсомольцы, которые поутекали в Советский Союз, их объявили польскими шпионами. Деда спочатку выгнали с партии, и он был просто колгасником, але у Жнивні, это я дадзений, дякуючи Леониду Маракову, светлому человеку, святому человеку, который это все, это архивы здобыл. Ось ён был арыштаваны ў жніўні 1937 года. На пачатку арыштавалі яго сябру, старшыню калгаса, і той паказаў на яго. Яны ж бралі па аднаму, і потым кожны паказваў на наступнае, рабілі арганізацыі. Дзед не паказаў ні на кого. У яго был досвед, мабыць, стасункаў з польскай там дэфензівай, ці што. І апынулася контрреволюцыйная арганізацыя з 2 чалавек. Я по официальным дадзеным он расстреляны у студзені 1938 года у Слуцкай турме НКВД. Он был осужден на расстрел? Так. А правда, один з аднавязкоўцаў, якога, калі Ежов сышоў, а Ежова расстреляли, пришел в Берия, и там частку отпустили. Он был на апошняй стадии сухот, его отпустили. І маці казала, што ўсе кінуліся да яго, бо там же жудасная рэч. Па начам ездзілі этой чорныя Марусі, мужчыны начавалі ў лесе, бо калі каго не знойдуць дома, то ідуць да суседа і забіраюць, бо бензин жа палілі. Так, вот Кузнецов таксама казаў, што была разнарадка, 37-38 год. І бацька кажа, забіраюць непісьменного мужика. Калі не забралі кагосьці, забіраюць другого суседа. Кажуць, польскі шпіён, а ён не ведае, што значыць это слово, шпіён. І вось кинулись до яго, ён маўчал, а потым уже перед смерцю позвал бабку и казаў, что Марыля, Сымона не чакай, бо пачала адбівацца, калі пачалі біць, і забілі на смерть. Але афіцыйна расстреляны. Я даведался нюансы, дзе гэта, у якім месцы адбылося у 10-м годзе ад Леонида Маракова. Перед выборами президентскими. Я не здолел туды поехать у тыя мясціны, бо Леонид Мараков – это доследчик, историк, журналист, який писав книги про репрессии. Який на свой бізнес продадзены. У смутныя гады выкуплял у архівах КГБ за грошы. Брал на час архивы, робил фотокопии и просто десятки тысяч именов вернул з небыта. И в том лику там есть и про моего деда, он мне одразу дал. Тому я после того, как я 5 годов отсидел, я перше там, что заробил, в этом сенсе для своих продков. Мы с братом поехали в те мясціны, але их под Слуцком оказалось больше за десяток. Там 1000 людей в этом Слуцку расстреляно было. Наибольш буйные места мы поставили крыжи, освятили их у 3 местах наибольш буйных расстрелов. Зараз я езжу туды. Для меня это так само особисты боль и память. Безумовно, на деда прислали там доведку про реабилитацию. Так маці только, кажа, поплакала. Были великие проблемы, бо коли
при коммунистах была семья ворога народа, при немцах старшині сельсовета, семья старшині сельсовета. У маці подрабавали, выганяли з інституту, подрабавали, каб яна адмовілася ад бацькі. Маці не стала адмаўляцца. І там, ну добра, што ўжо 50-е гады, там уже не так, яе ўсё ж таки не выгналі, бо яна занадта добра вучылася. І Мы уже, до речі, наближаемся. Хутка будет проспект Незалежности. Это уже мы едем по Свердлова. Так. Ну от зараз полова на 7. Я сподіваюся, що дякуючи вам, люди убачать, що все нормально. Это дякуючи вам. Що я туди прийду і стану загадя навмисно, під дощиком постою, щоб люди бачили, що можна приходити. Все, зараз забирати нікого не буду. Вот уже площадь Незалежности. И мы коля поштамта. Но там даишник стоит коля поштамта. Ага. Коля поштамта стоит даишник. И вот он нас уже испыняет. И он у нас уже... Так, он нас, выходим, он вправо резко. Дайте мне машину. А мы, видать, выходим, сразу с ними пойдем. Да? Пробачьте, Радио Свобода. Хорошо, а что такое? Почему вы спинили машину? Мы ехали, никому не предсказали. Нас просят не заходить на дорогу. Але нічого не сказали на наше питання, що ми спинили автомобіль. У нашего коллеги, керовцы автомобиля Антона Касимовича проверяют правы. Так, а Миколай Статкевич пошел. Может, мы за им пойдем, так? Да. Мы пойдем за Миколаем Статкевичем, а Антон Трофимович будет разбираться с ДАИ уже без нас. Так, еще сзаду была автомашина, у якої ехала жонка Миколая Статкевича, Марина Адамович. Я пока не бачу этого автомобиля. Вот мы бачимо насупроть. Еще один автомобиль. То есть тут уже обклали так вельми пильно. Роби, що треба. Зараз ви вже підходите. Вам це знайома, правда, ситуація? Знайомо. Так, ви тоді так само з торбою, все кинувши, йшли один. Там повинна розпочатися акція о 7 годині. Так, я пропоную розібратися. Подземний переход. Тому що я бачу, там стоїть машина, а нам не подобається. Ага. Миколай пропонує пройти подземный переход на один бок улицы, на другий бок проспекту. Максима это так, он бачив некий подозренный автомобиль, сказал, что ему это не подобается. Марина домой Яна повинна бути насупроть, ну і так само, кажуть, вести трансляцію у Фейсбуку. Я просив, не підходити туди, тому що, ну, кажуть, бути в резерві, коли мене заберуть. А там я навідаю, що робити. А у вас такий видатний тандем. Так. Ну, зараз ми виходимо вже на проспект до готеля Минск. І туди ходимо. Миколай Статкевич накеровується на акцію «Ланцюг пам'яті», про яку казав, яку сам замовив. Нагадаю, сьогодні, 29 кастричника, в Беларуси означается, громадскостью Беларуси означается День памяти ахвяров політичних репрессий. Чому именно так сегодня? Потому что в этот день на сутранях КДБ были расстреляны больше за 100 человек, выдатных белорусских поэтов, письменников, здешніх науки, культури, громадських здешніх, у тим ліку представників державного апарату, там були засіяні міністр едукації, 3 былых ректори КДБ, 20 поэтов-письменников. И вот этот день, эта ночь отримала такую назву «Ночь расстрелянных поэтов». Это символичная такая подея, якую громадскость обрала
До нас тут машин не хватило. Так, Миколай Сергійович зауважив супрацовника ДАІ, який протягує сочить за рухом, мовчимо і на нас. Там ще бачаться некі здимки йдуть. Фільм здимають. Ну, хай здимають. Я думаю, нам треба зараз витримовувати усі правила дорожнього руху і триматися кружку ближче до будинку, до проїзної частини. Так, нам залишився вже фактично тільки квартал. Ми вже на вулиці Володарського. І хутко буде вже спочатку будинок Міністерства внутрішніх справ, а потім за ним будинок КДБ. Миколай, ми припинилися тоді. Ви так розказували добре про свого діда репресованого, так? Я зауважив, ну, в принципі, це був простий чоловік. От по даних Ігоря Кузнєцова, 90% репрессованных это были селяне, рабочие, мелкие служащие, такие дробные. Да? Ми робимо помилку, коли кажемо, люди, от сьогодні забили там 130 білоруських поетів. Треба завжди додати, який сенс має для нації духовна еліта. А ще казати, що цей день символізує забойство сотень тисяч, репресії супроти многих сотень тисяч, тому що простих селян, у якого там оказалася ці то лишня корова, ці некто просто взяв, написав донос. Их забирали, ссылали у тундру. И там широт тундры высаживали с детьми, женщинами и казали, живите. И дети звычайно помирали. Это кольки якось белорусских косточек раскидано по той Сибири полночной, по той тундре. И это страшное забойство. Гитлер для меня меньше забойца, чем Сталин. Потому что Гитлер хотя бы забивал тих, кого он лечил чужими. Сталин забивал своих. Хотя, максимум, он так само не лечил нас своими, а чужими. Тут же ще, видать, варто казати про те, що репресії почалися вже одразу в 17-му році. Ось сьогодні на «Свободі» я читав матеріал, там говорка про те, що там 500 эсеров, 500 свитеров, 800 эсеров были забиты в 18 году. Сягом до 25 года 500 повстаний было на территории Беларуси. Этих людей забивали. Это так само репрессию. Это была все-таки борьба. А у 30-х годы борьбы уже не было. Хребет громадства был зламаний. І людей брали покорливих. Вони не сопротивлялися. Вони просто виконували, як по некій гвардійській рознарядці, певну кількість з цих покорливих, послухняних людей треба було забити. Вони брали їх і забивали. І ніхто не був гарантований від цього. Так, ну ось ми вже підійшли до будинку КДБ. На годиннику у нас без 25 7. Миколай Сергеевич скажет, что мы пришли. Мы пришли, и можете передать всем, что теперь, да, не взяли в наглую, значит, брать людей не будут. Когда сказал, приходите, будем разом. Миколай Сергеевич скажет, что я уже тут, приходите, звертається до своих прихильников, до тих білорусів, які он вирішили відзначити этот день тут, коля КДБ. И он спробует потелефонувати Джонсу, сказать, что он поспехово дошел до этого места. Нагадаю, это Радио Свобода. Мы ведем наш репортаж от будинку КДБ на проспекте Незалежности. Тут у 7 годин вечера мусить початься акция «Ланцюг памяти», присвяченная ахвярам сталинских репрессий. Поводле доследчиков около 1,5 миллиона людей за период с 18 по 53 загинуло от репрессий. Миколай Сергеевич серед тих, хто вирішив вшанувати пам'ять цих людей. Ну ось уже співпрацівники міліції підійшли до нас. Вони відсочують так само тут події тут. Миколай Сергеевич покуль один из представников громадскости, кто пришел на эту акцию.
Кого там бачили? Марина, я заборонила ей подходить и быть, так мовить, в резерве. Ну что это такое? Порушение загадов, субординации. Зараз будем разборки клеить. Полковник Сладкевич згадав, що він колись командував кимсь, і жонка не підпорядковується його загадом. Ну чому тут? А який був загад? Когда я машина загрязла, так что пришлось это. На своє їхати. Марина Сладкевич сама доїхала до місця, де запланована акція. Ми добралися сюди раніше за призначений час. Виїхали спеціально раніше, бо чекали певних провокацій. І недаремно чекали, бо нас двічі висадили. Довелося висаджуватися з автомобілів. Прийшли сюди вже пішо. Поки такої акції фактично не йде. Миколай Сладкевич чекає своїх прихильників. Кого ви чекаєте, Миколай? Я чекаю 19:00. У 19:00 я запалю знічку. Коли со мною будуть ще інші люди, я буду радий, що не я один, маю свободу, що прости. А когось певного ви чекаєте? Чекаю певних людей, але я не впевнений, що вони доберуться. Я чекав сюди, був у переписці в контакті з Гретою Соболєвською, і її затримали. З Європейської Білорусі двоє чоловік, які повинні були бути, їх затримали. Мої колеги по партії, на їх одразу почали викликати в міліцію, хто виказав бажання тут бути. Але я думаю, що знайдуться люди. У будь-якому випадку я вже є. Це немало так, да. Бо, ведаєте, що я скажу, коли в Україні відбуваються такі речі, як у Білорусі, і ніхто не виходить голосно, відкрито сказати «ні» у центр країни, то сусідні народи починають сприймати нас як націю рабів. Бо акція масова – це не тільки приклад змагання супроти страх, це не тільки приклад, який показує, що публічно показує, що треба бути незгодним, що не все добре, як показують по телевізору, що є люди, які публічно протестують, і треба глядіти на їх. Це ще сигнал, що ми не нація рабів. Інший раз, я пам'ятаю 68-й рік, і коли після захопу Чехословакії, кілька чоловік вийшли на Червону площу, і вони, по суті, рятували гонор велізарної країни. І, чехи не відчувають ненависті зараз до Росії, той же, і так далі, дякуючи цим людям. Порівнюючи ситуацію у Росії з цією проблемою і у нас. Ось ви самі сказали, що сьогодні у Москві відчиняється новий помник, там люди виходять до Лубянки, читають прозвище. Я хочу сказати, що цей помник оплатила держава. Так, от я про це кажу. Чому білоруська держава нічого не робить для вшанування пам'яті ахвярів? В певній ступені лічать себе спадкоємцями цих катів. Недаремно шукають цей помник у нас на так званої лінії Сталіна. Тобто назва не змінилася і сутність не змінилася? Назва і сутність не змінилася. Я ніколи не перекладаю там Гестапо, СС, НКВД, КГБ. Це організації, назва яких не перекладається. А чому не змінилося нічого? Ні назва, ні сутність? Тому що зададена була в 94-му році така лінія поводена. Такая влада опинулася. І вона опирається на ті методи, на ту ментальність, на ту ідеологію. І вона це повторяє. Саме кепське для більшості, бо я розумію, що почуття свободи, є у меншості людей, а для більшості саме кепська новина, що така влада, вона не конкурентоздольна у світі. Мы губляем конкурентоздольность, мы робимся отсталой нацией. Вот что кепско. А в промежку поміж 91-м і 94-м годами
Былі нейкія такія змены, тренды на змены? Безумоўна, былі і выразныя змены, і кіраўніцтва дзяржавы прыязджала туды ў Курапат, і туды прыязджаў прэзідэнт Злучаных Штатаў Білл Клінтон, і там была, кажется, пэўны помнік. Ён уже при Лукашенко прыехаў? Ён прыехаў пры Шушкевічу. Шушкевіч яго там, кажется. А так, да. Вось. Шмат што закладвалася добрага, кепскага закладвалася, таму што, ну, у тым ліку гэтая карумпаваная мадэль эканомікі закладвалася камандай Кебіча, але закладвалася і добра, закладвалася нацыянальная дзяржава. Раней бы пазней пры дэмакраты мы разабраліся без карупцыі і пабудавалі, ну, нармальную рыначную сацыяльную эканоміку. Але вось людзі ну, вот нас уже двух. Так, вас уже двое, так. Пришел удельник акций. Да. Еще один. Вы сказали, что закладывалась нормальная рынковая экономика, пошли змены. Потым грамадства напалохалася і па сутнасці збунтавалася супраць зменаў, захацелася назад. І мы атрымалі тое, што атрымаем. Атрымалі палітыка, які затармазіў развіццё нашай нацыі, а шмат у чым адкінуў нас на шмат назад. І ён украў наш час. Але каб панаваць усіх дыктатараў, метады аднолькавыя. І ён, безумоўна, звяртаецца за прыкладамі, а прыкладам можа быць яго бліжэйшым на гэтай зямлі Сталін. І таму яны маўчаць пра тое, што было. Яны не пускаюць у архівы, не пускаюць людзей у архівы, каб яны паглядзелі. Не ўсім пашанцавала так, як мне, што Марыков там гэтыя справы здабыў. Каб людзі паглядзелі, хто забіваў, хто каты, хто даносчыкі, як іх блізкія загінулі. Яны берагуць пераемнасць. Як вот казаў гісторык Ігор Кузнецоў, нават тых, хто рэабілітаваны, то сказалі, што можна будзе зазірнуць у іх архівы, іх справы праз 60 гадоў пасля даты рэабілітацыі. А рэабілітацыя была у 90-е гады, то бок уже, да. Таксама была. Але, ну, гэта зроблена, я думаю, раней грамадства дабярэцца да гэтых архіваў. Раней, значна раней. Так, ну яшчэ цэлых 15 хвілін. Так. Ну, Мы працягваем нашы размовы, таму што да, нам трэба пачакаць. Да. І вы расказвалі пра свайго дзеда, да, які быў рэпрэсаваны, а іншыя сваякі у вас былі, зведалі вот этот час, былі рэпрэсаваны ці не, што яны перажылі? Ведаеце, я, ну, дагэтуль там асабліва не распытваў у маці пра свой род, таму што хаця і бацька, і маці, яны былі са шляхты, але бацькаў род такі быў больш уже збяднелы, яны былі больш падобныя на сялянаў у гэтым сваім засценку. І бацька, больш бацькаў дзед, ён адразу зразумеў, да чаго ідзе. Ён з'ехаў з засценка, прыязджаў толькі, уладкаваўся на МТС, так мовіць, зрабіўся рабочым класам. А маці, маёй маці, яна вот таксама, яны шукалі, мабыць, у пэўнай ступені паратунку, выйшла замуж за вот прадстаўніка новай улады. Вось. Але яна, моя маці ніколі не, яна па сутнасці вырыклася, і ад яе адмовілася яе шляхетная радня, бо Латковіч род был тады яшчэ больш, ну, заможны, так бы мовіць, ганарлівы такі і гэтак далей. І яна адмовілася ад радні, і яна ніколі не расказвала, ну, уже яе дачка, моя маці, што з той раднёй сталася. Баюся, што нічога вельмі добрага не сталася. Шмат хто з беларусаў вось так вот. Шмат хто з беларусаў гэтак жа вот, не хочуць капацца сваіх гісторыі, сваіх генеалогіі, не хочуць варушыць гэту гісторыю, бо ведаюць, што там цяжка, што трэба разбірацца тады, трэба задаваць пытанне, што здарылася, чаму людзей пакаралі, чаму невінна расстралялі, так ці не? Людзі хацелі б ведаць, бо это натуральна для чалавека ведаць адкуль ты. Асабліва гэта бывае, ведаеце, у юнацтве, калі чалавека мазгі... Макс Вінярскі прыйшоў. Так. Калі у чалавека мазгі яшчэ не зашораныя, ён яшчэ не патанул у багне будзённага жыцця. І напрыканцы жыцця, калі чалавек, уже асэнсаваўшы сваё жыццё, пачынае таксама, ну, кажуць, шукаць свае карані, набліжацца да іх, бо яны уже зразумелі, што жыццё гэта ўсё, яно канечнае, і ён таксама сыдзе, трэба ведаць пра тых, хто быў да яго. Ну, а вот вы, калі вы пачалі
пачалі шукаць свае Я карані? не мог шукаць, але я заўсёды ведаў пра іх. Я памятаю, як маці мне у потайкі казала, што ты не з простых людзей, твой бацька, маці, ты са шляхты. А яшчэ маці казала ціха, што твой дзед, бацька расказваў пра свайго дзеда, адкрытую дзеда, ведаеце, сям'я такая, дзеда забілі паліцаю ў 44 годзе за сувязь з партызанамі. А маці шэптам уже, як падрос, расказвала, што які быў дзед, які ён быў добры, цудоўны, і як яго забілі, закатавалі. Маці расказвала, што калі памёр Сталін, у яе па інтэрнаце суседкі плакалі, а яна радостно смеялась и кричала: нарешті эта сволочь здохла. И я там лезвие там одна не побила. И она шмат что разумела. И бацька шмат что разумел. У бацькі его разумение каштавало карьеры. Он працаваў на Полессі директором школы. И калі приехали чарговы раз настаўнікаў падпісваць на аблігацыі, пабор грашова, выпішце аблігацыі, дайце свае грошы, а потым пустыя паперы. І прыехаў нейкі вялікі начальнік, і ён сказал яму, што все, што ён думаў. Дякую, Миколай, дякую. А это Радио Свобода, нагадаю, Олег Роздзілович, тут на площі, на пляцоўцы каля КДБ, ужо акрамя Миколая Статкевича Максим Вінярскі. Колькі тут уже удзельнікаў акцыі? Не ведаю, я толькі падышоў, тому зараз сказаць нічога не магу. Вы падышлі без праблем, ніхто вас не прыхопліваў, не правяраў? Пакуль не, але ж дзеля гэтага таксама прыйшлося намаганні прыкладаць, каб захады канспірацыі не было. Пакуль што у мяне ўсё нармальна, я дайшоў. Ці хто як, не ведаю. Вы прыйшлі ўдзельнічаць у ланцугу памяці, так? Так, я прыйшоў сюды, бо гэтая установа не вельмі змянілася з тых часоў, калі яны расстралялі тут лепшых сыноў Беларусі, але трэба ім паказваць, што не ўсе іх баяцца, што людзі здольны выходзіць, прычым выходзіць не толькі там, дзе гэта ўладу не кранае, але і ў самым яе сэрцы, дзе гэта для іх больш-менш заўважна. Летась, здаецца, вы таксама тут былі? І летась, і мінулае летась. І тады, я памятаю, знічкі стаялі, потым прыгналі сюды аўтамабіль з дарожнай тэхнікай, пачалі это знішчаць, і тады уступіліся за знічкі Зміцер Дашкевич, Сергей Пальшэўскі, іх затрымалі. Вельмі былі такія бурныя падзеі. Ну, вось тут еще активист, незнаёмы мне активист, разом з Миколаем Статкевичем, пакуль тут не шмат удзельнікаў акцыі. Ну, акцыя, уласна кажучы, еще не пачалася, еще 10 хвілінаў да пачатку. Максим, вось вы зараз же толькі што, недавно, адбылі зноў чарговы тэрмін. Што-нибудь там змянілася? Вот што вы можете сказаць? Асноўныя умовы там такія, як накрэсленыя, там такія ж умовы, як і былі. Адно, што можна сказаць, што гэтым разам не было перапоўненасці, але ва ўсім астатнім усё як заўсёды. Як заўсёды парушаліся правы, там не давалі людзям пісаць не тое, што скаргі, нават проста нешта занатоўваць. Асадку не давалі, да? Як Никляев расказваў? Да, менавіта так. Прычым справа такая, што калі ты ў судзе і кажаш, што ты будеш абскаржваць пра суд, цябе слухаюць, калі ласка, у вас ёсць права абскаржваць. Калі ты прыязджаеш туды, іх твои правы не хвалююць, яны пра гэта шчыра кажуць, яны кажуць: выйдзеце, пішыце. Не давали осадки, и тут не было политических справок. Начинал вот тогда, когда я уже сбежал. Позвонила.
ці вас вводили там в душ? Я ж кажу, гэтым разам у меня прэтэнзій да такого формату няма. Быў душ, один раз на 10 сотняў, ну, на 7, но другие ж 7 яшчэ не прайшлі, не 15 же гэтым разам. Але наогул гэта сапраўды даволі здзеклівая сітуацыя, калі чалавек павінен быць абмежаваны ў сваіх правах нават у тых, якія яму даюцца сённяшнім заканадаўствам. Бо адзін раз, напрыклад, нас і не вывелі адзін дзень на шпацыр перад маім вызваленнем, у нас не было шпацыраў. Яны кажуць, у нас сёння много людзей, мы много прынимали, нас няма моцы, няма часу. Прабачце, вы тут працуеце, у вас ёсць правілы, вы іх навошта павесілі на сцену. Павесілі на сцену ў калідоры, калі ласка выконваецца. Там же шмат людзей, ну, якія не маюць месца жыхарства, патрапілі туды з-за хуліганства, з-за п'янства. Як вы з імі ладзіце там? Ніякай праблемы няма, бо часцей за ўсё нават гэтыя людзі трапляюць туды не зусім так, як гэта запісана ў пратаколах. Там людзі скардзіліся і на фальсіфікацыі пратаколаў. Тым больш, я скажу так, я бачыў, як судзілі іншых затрыманых, якія былі не палітычныя, пакуль я чакаў свайго суду. Ім усім прымыслова давалі падпісваць паперу, што я такі, такі, згодны, не буду абскарджваць, прызнаю сваю віну. Я бачу, як з іх гэта выбіваюць. Я як журналіст, прабачце, таксама бачу, як в судзе это адбываецца. Да. Я бачу людзей, якія на гэта адкрыта скардзяцца, што мне вось абяцалі, што нічога не будзе, калі я падпішу, я подписал. Но мне только остается им сказать, что в 37-м тебя вообще расстреляли, сказал, что дякую за то, что ты подписал. Ну, а зараз уже только сюда посадили. Тому не все там сядят за то, что здійснили. Да и наогул я не вельми разумею, чому у нас заховался такі від покарання, як адміністраційний арешт. Бо калі гэта ўсё ж пазбаўленне волі, гэта ўсё ж не штраф. Калі ёсць пазбаўленне волі, павінна быць нейкая сур'ёзная справа, няхай сабе нават і крымінал. Максим, тым часам у нас уже пачалася акцыя. Нагадаю, Рада Свабода, мы вядзем рэпартаж ад будынку КДБ на праспекце Незалежнасці. Тут на заклік Мікалая Статкевіча прыйшлі людзі, пачалася акцыя, якая называецца «Ланцуг памяці». Людзі са знічкамі згадваюць, шаноўваюць тых, хто загінуў цягам перыяду рэпрэсіяў. Нагодай да менавіта сённяшняй акцыі стала так званая «Ноч расстраляных паэтаў». Нагадаю, гэта вельмі трагічная старонка ў гісторыі Беларусі, калі ў адну ноч 29 на 30 кастрычніка 1937 году было расстраляна, магчыма, тут, вось за гэтым будынкам КДБ, у амерыканцы ці нейкіх іншых сутарэннях былі расстраляныя больш за 100 выбітных беларускіх дзеячоў, паэтаў, пісьменнікаў, навукоўцаў, прадстаўнікоў інтэлігенцыі, нават супрацоўнікаў дзяржаўнага апарату, якіх залічылі ў ворагі народу і адначасна расстралялі, вось як сведчаць гісторыкі. Часта это рабілася так вот па-кампанейскі, прымеркавана да нейкай значнай падзеі. А я рад бачыць тут, это Ольга Миколайчик. Тут сапраўды, тому что на Курапатах сегодня мы читали 5000 прозвищ. Вы там были уже, да? Да, зранку. Ну, с 12-й. И я там пильновали нормально. Я упевнена была, что не отрымается. Але Бог есть, мы тут. Вы были разом с инициативой, как там, вспомним, как память Курапатах. Да. Так, это Ганна Шапуцька, Павел Северинец, Кузнецов Ігор, доследчик, Романовский. На жаль, он прихворел, его не было. И там прошло все вельми на такой высокой ноте у нас, внутренней. А сегодня еще отзначался, проводили марафон памяти, это по местах расстрелу в Менску ездили. Дея была там, Дея, инициатива Дея и Сивчу, здається, там. Так, рух солидарности разом Сивчу.
Ну вось гэта у іх таксама добра прайшло, нікога не затрымалі. Но зараз дзе яны я не ведаю, но там яны прысутнічалі на курапатах, як заўжды запалілі знічы уздоўж алеі, прыгожа. А ночью будзе Малады фронт будзе праводзіць ноч паэтаў. Так, да, і адначасова актывісты свабоднага тэатру будуць ездзіць по Менску і на месцах, якія звязаныя з гісторыяй аднаго з расстраляных, будуць декламаць ягоныя творы. Это на сённяшні наш час гэта просто неверагодна, што столькі ініцыятываў і столькі мерапрыемстваў. Это сведчыць пра тое, што абуджаецца нацыя праз памяць. Таму што людзі не могуць выйсці на мітынгі пратэсту, але заўжды можна прыйсці ў курапаты, паставіць, запаліць знічку, памаліцца. І вельмі важна, што сёння эта ноч адбудзецца. Мы таксама хочам патрапіць на гэтае, кажуць, жалобнае такое мерапрыемства. Ольга, вы такая оптимистка, пробачьте, вы такая оптимистка. Вот тут стоит кольки человек, с десяток, так, и я ведаю, что и на этих акциях... Меня забирать, бо я пришла. Все, уже на Не, я про другое хочу сказать, про то, что пакуль тут мало людей, и в Курапатах, видать, было не шмат. А вы упевненно кажете, что нация обуджается. Чему вы так кажете? Тому что, калі шмат мерапрыемстваў, і на кожным не шмат чалавек, але гэта ўжо сведчыць пра тое, што людзі цікавяцца і прыходзяць у дождь. Уявіце, цэлы дзень дождь, холод, мы акалелі, а людзі прыходзілі, хоць адзін, хоць два чалавекі чытаць гэтыя спісы, в окулярах, старыя, маладыя, усякія. І все ж таки людзі былі, нягледзячы на то, што ціхарей было больш, чым нас. Это важно, тому я увогуле, это не оптимизм, а вера ў тое, што я прагматычна ставлюся до ўсяго, дарэчы. Просто вера... Зараз іншы час, інтэрнет, зараз все это можна назіраць праз інтэрнет і бачыць. Я ведаю, справа памяці, яна якраз таки в інтэрнэце не моцна раскручваецца, дарэчы. Яна мусіць раскручвацца праз тэлебачанне дзяржаўнае, праз дзяржаўныя СМІ. Но этого мы пазбаўлены. А мы гэтага пазбаўлены, таму нас не шмат. Каб праз дзяржаўныя СМІ казалі, придите на Курапаты, сёння расстрелялі ночью, помоліцеся. Людзі прыйшлі, было бы значна болей. Але дзяржаўныя СМІ нас ігнаруюць. Памяць свайго народа, свайго бацькі, свайго деда. І я хочу ім сказаць, што яны здраджваюць памяці ўласнага деда і бабы, і маці, і бацькі, таму што ўсе гэтыя Давыдзькі, ўсе гэтыя Ягубовічы, яны мусяць быць на нашым баку, на баку памяці бязлінна расстраляных людзей, а яны на баку здрады, маны і брахунства. Дякую, Ольга. Это была Ольга Миколайчик. Так, мы зараз вот пройдемся уздоўж гэтага ланцуга памяці. Паглядзім на тых людзей, якія далучыліся да Мікалая Статкевіча. Іх ужо больш. Уже каля 10 чалавек, но пакуль яшчэ больш журналістаў, чым удзельнікаў акцыі. Добрый день. Вы пришли со знижкой. Это Радио Свобода, Олег Разделович. Может, вы представитесь, расскажете про себя? Ну, чему вы сюда пришли? Рассказывать. Вам тяжко так? Душить диктатуру немагчыма больше. Вот. Суды злочинные, милиция так само. А у вас сярод сваякоў ёсць рэпрэсаваныя? Былі? Не, мабуть, нікога не было. Ну, як вас зовут, прибачте? Борис Дубровский. Вот. Ну, сам я уже на пенсии человек старый, жил под... Прибачте, нічого не чуваць, як ви кажете. Ну, ми зрозуміли вас. Сталіном жив, зараз знов диктатор ще один. Так, да. Дякую вам. Дякую.
Ну, мы бачили, что человеку тяжко казать, но сказал он самое важное, что мы, вы чули все, он сказал, что был у нас один диктатор Сталин, и зараз вот оказались под владой другого. А так ось некоторые воспринимают то, что відбувалося в Беларуси тягом опошніх больше за 20 годов. Удельнику акции побольшало. Можно мы до вас звернемся? Добрый день, это Радио Свобода. Мы ведем репортаж отсюда. Может, вы назовитесь и скажете? Вакулович Вера Владимировна, пенсионерка, в прошлом инженер-строитель. Я пришла сюда в первую очередь ради того, чтобы вот эта структура, олицетворяющая собой полное подавление свободы волеизъявления граждан, все-таки вошла в законопослушное и правовое поле нашей республики. Потому что то, что они сейчас начинают творить, как они тренируются на мирных гражданах, неизвестно для какого будущего, это внушает ужас. И еще хочу сказать, что ни для кого не секрет, что если бы в 1939 году и далее не было тех репрессий, не расстреляли тех, ради кого мы сюда пришли, ушановать их память, то мы бы жили совсем в другой республике, в гораздо лучшей республике. Сам президент даже сокрушался, что в Беларуси не хватает талантов певческих, режиссерских, хороших фильмов, хороших поэтов, литераторов и так далее. Я хочу сказать, не надо бояться взращивать любые таланты, лелеять, пестовать, под какими бы флагами они ни расцветали. Не надо этого бояться. Не надо бояться государству и государственным структурам талантливых людей. Надо взращивать актерские таланты. Политические таланты – это тоже талант быть политиком. Духовные таланты, духовный подвиг – это тоже талант. Не надо этого бояться. И я уверена, больше чем уверена, что ни один флаг, который поднимается над общественными шествиями, которые организуют наши, так сказать, оппозиция, но это не оппозиция, это основа духовной мощи Белоруссии. Ни под одним флагом они не найдут, даже если бы хотели, не найдут проявления экстремизма и терроризма. И пусть они это себе не придумывают, и пусть найдут другой способ тренировать свои силы, и пусть не тренируются на наших мирных гражданах. Господарня Валентина, дякую. Вера Владимировна. Вера, Владимировна, да. Вера. Господарня Вера, ви сказали, що не треба боятися, не треба боятися. У нас у журналістів завжди питання до удільників акцій. Чому ви не боїтеся? Ведь після такої акції вас можуть забрати, можуть оштрафовать, могут на сутки посадить. Страх есть, но есть идея, ради которой нужно сюда приходить. Потому что если посмотришь, какую перспективу нам строят вот эти вот граждане в погонах, становится страшно. Я не хочу, чтобы мой сын, чтобы мои внуки будущие росли в той стране, которую строят те, кто сейчас у власти. Страх есть, но побеждать его надо. И когда знаешь, ради чего, страх отступает. Добре, дякую, господарня Вера. Дякую вам. Что в Беларуси присутствуют такие журналисты, как вы. Я слежу за вашими прямыми трансляциями, в том числе... Про Радио Свобода, не только про меня. Да, свобода. Дякую вам, дякую. Тим часом Максим Винярский читає вірш з телефону по-білоруську. Послухав, поки я розмовляв з удільницею акції, чий це вірш. Максим, пробачте, вельми цікаво, що ви зараз читали, бо я прослухав. Вірш Олеся Дудара, одного з тих, хто був тут розстріляний. Бо ми не повинні забувати, що нам покинули велику спадщину, яка була до нас, люди, які клопоталися про лёс нашої країни, які, можливо, з-за гэтага і були хтось розстріляні. Бо перший арешт Дудара був конкретно за гэты вірш «Посекли край наш наполом».
Дякую. Максим Вінерський прочитав вірш Олеся Дудара, одного з тих, хто був розстріляний тут у КДБ 29-го в ночь на 30 кастричника 1937 года. Ну, ми бачимо, що ланцюг сапраўды став уже ланцюгом. Уже больше, ну, каля 20 человек, у тым ліку некоторые люди стоять уже с портретами репрессованных. Так, ласка. Так само машины спиняли, рухом солидарности, патрулировали машины. Вячеслав Сивчик. Расскажите, ласка, что Добрый отбылось? день. Ну, по-перше, для слухачів «Свободи» я хочу повідомити, що сьогодні Рух Солідарності Разом традиційно проводив акції Да, мы ведем марафон памяти. Да, по вшануванню пам'яті ахвяр комуністичних репресій. Було вельми шмат людей, це впершиню, така масова акція була. Ну, там и Велих ездили, так? Ми почали о 11 годині на Кальварії, ось, були на Тивалі. Впершиню ніколи такого не було. Була акція в районі Мінськ-Товарний, бо це місцина, де ще ЧК розстрілював наших людей. Після на Лошиці, після урочища Благовщина, як ви ведаєте, Рух Солідарності Разом там поставив криш отцу Вінсенту Годлевського, яку розстріляли нацистські окупанти. Ось, так само наші колеги поставили криш по ахвярах коммунистичных репрессий, але ж все лето, на жаль, мы не могли доехать до этих крыжов, потому что там идея реконструкции за европейские гроши. Вот. И мы на трассе, на тым месцы, где мусить быть вельми серьезная мемориализация, где повинны быть помники и ахвярам и стали и коммунистичного режима, и нацистского, так само ушановали память наших людей, які забивали, и коммунисты, и нацисты. Після были на військових могилках, на могилі Янки Купали, бо там похований і Кузьма Чорний, який пройшов прискатування в застенках ГБшних. Там поховані і Ігнатовські. Ми пам'ятаємо, як зникла у нас Академія наук. Після був парк Челюскінцю, а о 17 годині закінчилось це все в Куропатах. Почалася акція опрошення в Куропатах, і ми спеціально о 18 годині, криху пізніше, її закончили, бо ведали, що треба їхати на ланцюг, який каля будинка КДБ. І коли вже машина під'їжджала к цирку, в якій я знаходився, вона була єдина, яка була спинена даїшниками. Причому ніяких підстав для того, щоб її витягувати з потока машин, які йдуть по проспекту натурально, не існувало. Машина і зараз ще знаходиться там, тому що даїшники просто затримали керівцю. Я не ведаю, що йому там припишуть, бо, в принципі, особливо ніяких претензій на початку не було. І ось тому я криху спознився, тому що прийшлося добиратися оттуда. Ви ведаєте, що це місце просто, ну, так само треба певний час пішо йти. І не було вже ніякого лишнього часу для цього. Тому, на жаль, от на цю акцію я криху спознився. Ну, машину спинили для проверки нібито документів, так? Машина покуль спинена, документы керовца там, ну, у него все в порядку, разумеется, с машиной я не ведаю. Я сподіваюся, що в зв'язку з тим, що я вже на акції, так начальство скаже, как машину отпустили, бо... Хлопцы отпустили. Да, тому що чоловіка чекають з хаті, у нього мале дитя, так, ось. І сьогодні день 29-го кастричника, які, чому Рух Солідарності Разом уже 10 років проводить цієї акції, бо наша мета вельми проста. Як в будущем, бо ми чудовно розуміємо, яка влада, і від цієї влади нічого доброго не чекаємо. Але ж ця акція проводиться тільки для одної мети. Как в будущем в белорусском календаре при новой владе была дата 29-го кастричника. День памяти ахвяр политичных репрессий. Бо в 20-м стагоде белорусская нация пройшла про жудасные историчные катаклизмы, и мы не маем права про это забываться. І ще хотів би вельми подякувати, то, що чим ще вельми добре сьогодні, що вельми шмат різних громадянських ініціатив, політичних партій, рухів 29-го кастричника як в Мінську, так і в інших городах Білорусі проводять акції. Це справді показує, що білоруси не забилися на свою історію. І просто вельми велике дякую всім тим людям, які сьогодні організовують акції, які не дають забитися про ті жудасні речі, які відбувалися на нашій святої білоруській землі. Ви от, коли була у початку року оборона Куропатов, ви приходили туди, да, в лагерь, допомагали. Чи будете сьогодні от, з Молодий фронт знову проводити акцію на ніч
паэтаў, ці прыйдзеце вы ў Курапатаў? Ну, по-перше, я хотел бы еще крышку удокладнить. Вот первые 15 суток, которые я сидел сёлета, когда я незаконно завочно был осуджены судом, это как раз было за Куропаты. Подставы официальные решения Центрального суда был мой выступ 3 соковика в Куропатах. Именно тогда, когда мы закончивали оборону Куропатов, вельми пачварна там міліцанты его дали, быццам бы я там пагражаў супрацоўнікам міліцыі. Вось. Таму натуральна вельмі добра тое, што вот одна из сённяшніх ініцыятыў, про якія я казаў, это маладафронтаўская ініцыятыва, і тое, што сёння в этом святым месцы, а Курапаты святое место для любого беларуса, будуць гучаць галасы беларусаў, які былі згублены за кошт камуністычных рэпрэсій. Я, натуральна, цалкам падтрымліваю эту акцыю. Ці ўдасся мне да яе даехаць, это, на жаль, не зусім ад мяне залежыць. Добре, дякую. Нагадаю, у 11 гадзінаў «Свабода» пачне рэпартаж з Курапатаў, дзе «Малады фронт» будзе праводзіць ноч расстраляных паэтаў, і маладафронтаўцы будуць зачытваць вершы, творы расстраляных паэтаў, пісьменнікаў, тых, хто загінуў якраз 29 на 30 кастрычніка 1937 году. Мы тут бачым человека сталого ўзросту з партрэтам у руках. Можа... Добрый день. Это Радио Свобода, Олег Груздзілович. Могли бы вы назваться и патлумачыць, чаму вы трымаеце в руках гэты портрет? Мое имя Антос Вусович. Это мой... Антос, так? Антос Вусович, так. Это мой родный дядя, который был выкраденный НКВДистами в 1932 году с территории Мядельского повета. Это центр... Мядзель была в Заходней Беларуси. Да, центр Глубокая, с территории Польши. У 26 годов было ему. И в 1938 году на Магадане его расстреляли. По звестках Магаданского мемориала и он был реабилитованный году в 60-х прикладно, а вот тут у меня записано. Так. Ну, короче, у Беларуси 89-м, а там 68 годів реабілітовані. У Беларуси только про 20 годов реабілітували. И бачили вы ягоную справу? Нет, мне не дали. Не дают. Я ходил 2 раза у КДБ. Скажу, что остался я один родный племянник. Вы не сын, не внук, не брат, что вот такое. Я говорю, ну так уже много часу племянник, прошло. это же самое слово? Да, родный племянник. Больше никого родных не осталось. Хочу ведать. Учим справа, и чому реабілітували. Ничего втямного не могли сказать. А як ви думаєте, чим він був цікавий там НКВДистам, чому його викрали, пересунули през межу і потім знищили? Моего деда был практично на самой межі з Сходньої Білорусі, і там, як розповідали моя родная, ну, скажем, через межу шастали и те, и другие, кому надо. Проходили, что все выведывали, но неким зманом вывели его во Всходнюю Беларусь. А там, значит, его сразу же... Там записали, видать, у вороги, там некие шпионы. Польские шпионы записали. Ось так. Белорус... Ну, вот так окуляры... Виконали некую разнорадку, видать, отримали за это потом, за свой подвиг некие узнагороду. В 1938 году присудили к расстрелу за антисоветскую пропаганду. Яка это могла быть антисоветская пропаганда? Ну, это, конечно, казав у порівнянні з советским периодом, что там у Заходней Беларуси люди жили богатее, вот и все. Это знаходишься у лагері у Магадані, так? Да. І він нібито там когось агітував. Да, да. Ну, да, просто розповсюджування, як і сьогодні, розповсюдження чуток, порочащих нашу дійсність, порочащих годність президента. Кожного з нас можуть записати у нелояльне і пришити
Господар Антош, ну вось вы пришли с портретом этого своего свояка, этого своего дяди. А чему вы долучиліся до этой акции? Это вот акция, якую проводит оппозиция. Вы маете да дачыненне ці што? Ну, я заўсёды займаў пазіцыю апазіцыі. Прымаў удзел у... Ну, я не быў членам Народнага фронту, а я быў... Ну, я шчыра гэтаму спачуваю. Я шчыры беларус. Вы жыхар Менска? Ну, так, я зараз жыхар Менска. Гадоў 50-60 уже жыхар Менска. Але у меня карані сельская. Таму я даволі добра помню беларускую мову. Але так у жыцці на ёй не размаўляеце? У жыцці карыстаюся. Карыстаецеся? Я працаваў выкладчыкам фізікі ў беларускім гуманітарным ліцэі, ну, про который много ведаюць. Ну, вот, там у нас был такая асяродак шчырых беларусаў. Наогул, гэта дрэнна тлумачыцца ў сродках масавай інфармацыі. Надо было б гаварыць, што як кожная сям'я павінна жыць інтарэсамі сваёй сям'і, гэта ж самыя людзі ў сваёй дзяржаве павінны жыць інтарэсамі сваёй дзяржавы і не старацца для кагосьці прыляпіцца. Так бы мовіць, прымацкі хлеб сабацкі у нас у вёсцы казак. Надо быць самому гаспадаром у сваёй краіне. Ну, з суседзямі, конечно, старацца жыць у нейкіх памяркованых адносінах. Калі сусед нейкі разумнейшы, то з ім мець агульную справу. Калі сусед не зусім адэкватныя, ну, значит, можно з ім корректные адносіны падзельваць. Добра, господар Антон, скажите, пожалуйста, вот мы только что размаўлялі с Вячеславом Сивчиком, это один из лидеров оппозиции, вядомый активист, так, и он сказал, что вось трэба змагацца за тое, каб сённяшні дзень, 29 кастрычніка, дзень вот этой вот расстрэлу больш за 100 грамадскіх дзеячоў, стал, это символичный день, стал днем у календары, як дзень памяти ахвяру палітычных рэпрэсій. Ці верыце вы, так, разумная ідэя, а ці верыце вы, што это магчыма, што это будзе прынята, і сапраўды такі дзень будзе ўключёны ў календар? Ну, конечно, нет. Конечно, да туль, покуль вот тут будут сидеть старые НКВДисты, эти с менталитетом. Я бачу их не такие, они уже старые, они молодейшие за нас с вами, поверьте. Ну, с тем человеком, с которым я размовлял, он говорит, я старый оперативник, прочее, значит, вот я тут временно на этой посаде, который документами занимается. Они на пенсию уходят в 50 годов, там им уже кажут, что старые. На самом деле, не моложе нас. Ну, может быть. Но у них сапсаваны менталитет. Вот это головное. Да, у них привито вот это нечто абстрактное, чужое, вот советское, как быццам бы свое. Какие у нас... Я не против никого из наших соседей, но я не разумею, навошта мне Антарктида или Арктика, альбо космічныя караблі. Калі я бачу, як у поселку, где я раньше працаваў, поселку Сосны, на атомной станции, калі люди остались без працы, калі бабулька-пенсионерка купляет 3 бульбины, мы только можем здогадываться, чему она купляет 3 бульбины в магазине. Мабуть, цяжка звесці канцы з канцамі. За тое, каб спачатку трэба наладзіць жыццё ў самой Беларусі, да, падняць узровень дабрабыту людзей, да, дамагчыся дэмакратычных свабод. Надо все адначасова рабіць. Галоўнае, надо людям внушаць, што мы павінны быць самі гаспадарамі на сваёй зямлі і не ляпіцца ні да каго. Ни на усход, ни на заход. Это очень деликатная тема. Хотя мне подается, на Заходе хотелось быть уверенным, что на Заходе больше здорового сенсу. Но мы почали с того, что вот коли день 29 кастрычніка станет днем памяти сапраўды ў календары, как державный день. Вот вы сказали, что это при этих людях такого не будет. А кроме этих людей, кто мусіць яшчэ такое, ну, от кого это залежить? Залежить от нас, это повинна быть корректная пропаганда, тлумачить без
без ярости в голосе отлумачить, что люди шановные, мы были в этом большевистском болоте, мы оттуль вышли, повинны оглянуться и зразуметь, что сзади много бруду, мы от него повинны очищаться. И вы, которые у милиции, у КДБ, повинны так само об этом думать и принимать удел. Дякую вам, господар Антось. Поверьте, мы журналисты, коли працюємо на таких акціях, ну ми фактично наперед вже ведаємо усіх їх удільників. Бо ці люди тривало приходять на подобні мероприємства. І тому тим більше було приємно бачити свіжий твар, новий твар на такі акції. Я раніше часто бував, ходив, але вже годи трошки не ті. Мені 79-й год, поэтому вже... Ви вельми молодо виглядаєте, молодо розважаєте. Дякую вам. Жонка кожну раніцю кофе розмішує, поэтому я так за добрим жаночим боком. Доброе привітання вашей жонки. Это Радио Свобода, Олег Груздилович. Мы протягиваем репортаж с акции «Ланцюг памяти». Вот я бачу, что тут до акции долучилася Ніна Багінська, відомий наш активіст, удільник фактично усіх акцій опозиції апошніх годів, яка, до речі, тягом у початку этого года, ось якраз після 25 сакавіка, після того брутального розгону той акції і після того, як сотні людей були затримані, вона знаходила заходила мужності, одна приходила сюди до КДБ со стягом червоно-білим і стояла тут біля КДБ з плакатом. Господарня Ніна, добрий день. Радіо Свобода вас вітає на этом місці. Так, і ми ось згадали, як ви тут стояли у Соковіку, фактично одна, коли сотні людей були затримані. Нагадайте, що було на вашому плакаті написано? Свобода народу. Свобода народу. Гэты платак забирала милиция, кожный раз рвала. Але ж я приходила и знову писала «Свобода народу», бо вельми актуальный лозунг. Я лічу, гэта лозунг ввогуле цивилизации. Люди не повинны жить в тоталитарных системах под диктатурою, бо нема сюзеренов и нема рабов. Люди свободные. Люди у нас в Беларуси боятся выходить на некие акции, ну, большесть. Вы не боялись не просто выйти, вы не боялись выйти одна, стоять не где-нибудь, а к КДБ. Чему? Ну, вот сегодня и день 29-го, менавіта день, коли людей постраляли шмат. Особливо нашу элиту, интеллигенцию. Вот за этими будинками, вот за там КДБ, американка, так. Там американка. Больше 100 письменников, поэтов, мастаков, політиків навіть, навукоўцаў было застраляно. Ни в одной краине такого нема. Как в один день зничтожали этнос, нацию. Это геноцид. Ведаете, ну, такое выхование, напэўна. Я народилася апошнім дзіцём, уже сталого ўзросту бацькоў, третьим дзіцём. Мне бабуля, мама, тата все рассказали, что отбывалось до революции, после революции, подчас революции. Громадянская война была спровокована, Первая сусветная война, другая сусветная война. Что отбывалось нават в 50-х годах, были репрессии. И тому я разумею, чему люди были застрашены. Бо у кожной семьи были ахвяры. Они в семье так у свояков. Але ж бацькі мои не побоялись. Завсёды на Беларуси были люди, ну я не хочу сказать выбранные, але люди, которые не имели жаху, вот этого страху за свое жыццё. Бо бабуля калісьці сказала: Бог тебя уратуе. Я нават не ведаю, якой конфессии была бабуля, и она не сказала. Тады были репрессии на верников. Але ж яна сказала: калі ты зла не робишь людям, тебе зла не будет. И вот я так и живу. Это ваше такое моральное кредо, так? Я ничего не скрала. А вось яны злыдні крадуць. Крадуць с мяне все. И бел червоностях однойчи скрали,
и плакаты скрали, и нават червоно-белый шалик скрали, и значки крали. Сегодня на вас шалик червоно-черный, так? По этому дню. Сцяг войовничий, напевно, сцяг правого руху, бо яны лічаць, што без крыві не будет свободы. Але ўсё ж добром трэба. Калі нас будут забивать, мы будем обороняться так само зброей. Я думаю так. Хотя я супраць насилля. Але адпаведна на насилля трэба быць насилля. Все. Дякую, Катерина Ніна. Дякую. Ви сьогодні виглядаєте вельми добре, пригоже. Поспіхів вам, тримайтеся. Но мы бачим, что людей все больше. Фактично все преступки уже вот как бы уздовж приступок люди стоять. Кто со зничками, кому не хватило зничек, навіть з ліхтариками. Полгодины уже протягивается акция «Ланцуг памяти». Тут на проспекте Незалежности, каля будинку, головного будинку КДБ, управы КДБ, полиция, супрацоўнікі ў цивільным уважліва сочаць і здымаюць на камеру тое, што адбываецца, але не перашкаджае. Миколай Статкевич вось трымае кароткую прамову. И мы ранее и позднее назовем публично и осудим прозвище забойцев. Дякую вам. Вы гонор нашей нации. Вы герои. А зараз я пропоную поставить знички на приступцы и завершить наше жалобное мероприятие. Дякую вам. Говорят, что это была не промова, а тогда поддяка от Николая Статкевича тем, кто удзельнічаў в этой акции. Он назвал их героями за то, что нашли мужность, не побоялись прийти в этот день до этого будинку, за яким по звестках у тымліку были расстреляны люди, память якіх означают сегодня. Вот знички уже усталяваны на приступках. Люди, некоторые крестятся. А Ольга Миколайчик нагадывает, что сегодня у Куропатах у 23 гадзіны начинается ночь расстрелянных поэтов. Нагадаю, что «Свобода» будет вести оттуль онлайн-репортаж, який буде одночасово перемежаться репортажем з акції з удзелом акторов свободного театру. Акторы будут ездить по Менску, находить места, где жили поэты, письменники, расстрелянные в эту ночь. Рассказывать про эти местины, про эти домы, про эти улицы. И рассказывать про этих людей, нагадывать про их. Вот этот репортаж так само будет вести «Свобода онлайн». И это будет перемежаться с тем, что отбывается у Куропатах. У Куропатах, нагадаю, Молодой фронт, активисты Молодого фронта будут читать верши расстрелянных поэтов. И эта акция будет тянуться до 6-й раницы. И мы, конечно, запрошаем людей, наших глядачів, сачить за этими подіями онлайн, цікавиться ими, альбо нават приїжджати у Куропати і брати уділ у тим, що там відбувається. Вот Микола Статкевич каже, дякую великий тим, хто брав уділ у ланцюгу пам'яті. І він згорнув трубочку портрет, який тримав. Подякував людям, пожав, потиснув їм руку. Нагадаю, тут більше за 20 активістів удзельничали у ланцюгу пам'яті.
ніхто з іх не быў арыштаваны, затрыманы, але не толькі Мікалай Статкевіч, але і іншыя актывісты зведалі пэўныя перашкоды, калі дабіраліся сюды. Журналісты Радыё Свабода вялі прамы рэпартаж, і мы бачылі, як это все адбывалася, самі зведалі вот эти праблемы. Нам давялося двойчы мяняць аўтамабіль, пакуль мы разам з Мікалаем Статкевічам дабраліся сюды на праспект Незалежнасці да будынку КДБ. Нават супрацоўнік міліцыі ўжо перастаў здымаць тое, што тут адбываецца, стаміўшыся. Мікалай, скажыце нам колькі словаў, як прайшла акцыя, на вашу думку, дайце такую ацэнку. Я думаю, што акцыя прайшла годна, дзякуючы тым людзям, якія сюды прыйшлі. Яна прайшла годна і выканала сваю задачу. Яна нагадала Беларусі праз вас і всяму свету, і пра гэтым людзям. Яна нагадала пра тое, што было, і яна показала, што мы памятаем, і мы раней ці пазней каты будуць асуджаныя. Іх косці будуць выкінуты з нашай зямлі. Я заўважыў, што ў гэтай акцыі бралі удзел новыя людзі, якіх я раней не бачу на акцыі. Новыя людзі, у тым ліку даруце з народнай грамады. У нас істотнае абнаўленне партыі, і тут такая істотная частка. Не ўсе здолелі дайсці з іх, але яны, скажам так, арганізоўвалі у тым ліку, скажам так, і тэхнічныя рэчы. Я налічыла 29 знічкаў, 2 паставілі, дасталі адсюль, не мелі гэтых, значит 27 чалавек тут было. В мінулым годзе было больш удвая менш. Калі б не ціск тут трывалы на вас, на актывістаў апазіцыі, да, вот колькі было? Гэта более чым дастаткова. Мы калі абмяркоўвалі з вами каля майго дома, і мне спыталі 3 чалавекі, я сказал, дастаткова. У 10 разоў болей. Дзякую гэтым людзям, не толькі хай міліцыя, але вы, шаноўныя гледачы Свабоды, углядайцеся ў гэтыя твары. Гэтыя людзі, годар нашай нацыі. Дзякуючы ім мы перад светам не выглядаем рабамі. Яны выратавалі ваш годар. Тых, хто сядзіць перад экранамі камп'ютараў. Мікалай, спраўдзіўся ваш прагноз, што ўлады, міліцыя ніяк не будуць перашкаджаць. Так яно і было. Галоўнае дайсці, бо перашкаджаць тут, калі гэта месца зноў хапаць, гэта канчаткова падпісацца пад тымі рэпрэсіямі. Ну, на гэта іх пакуль, дзякаваць Богу, не хапае. У гэты дзень, я ўжо казаў, датрымацца да гэтага дня, там я не ўходзіў з дому, бо ў гэты дзень уже браць, это ўжо значыць браць не за таго, што там 5 сутак Статкевіч не адседзеў, а за акцыі памяці, за мемарыяльнага, па сутнасці, памятнага мерапрыемства. Дзякую, зараз я буду спрабаваць даехаць да хаты. Поспехаў вам, дабрацца. Дзякую вам. Спадзяюся, уже даім на вас больш не будзе звяртаць увагу. Справу, вы расказваеце Беларусі, што тут было, і Беларусь ведае, ну і вы дапамаглі. Дзякую, мы проста рабілі сваю журналісцкую справу. Дзякую. Вы робіце шляхетную справу. Дзякую вам. Дзякую вам. Мікалай Статкевіч з намі развітаўся, зараз будзе спрабаваць дабрацца дадому, магчыма, без тых прыгодаў, якія мы все зведалі. Гэта Радыё Свабода, Олег Груздзіловіч, мы працягваем рэпартаж, но, відаць, ужо будзем закругляцца. Нагадаю, што сёння, 29 кастрычніка, у дзень, які ў Беларусі грамадскасць адзначае як дзень памяці ахвяраў палітычных рэпрэсіяў, шмат прайшло сёння мерапрыемстваў у Мінску і ў другіх гарадах Беларусі. У Менску адбыўся і марафон памяці. Вячеслав Сіўчык тут нам пра яго расказваў. У Курапатах з 4 гадзінаў іншыя актывісты чыталі і зачытвалі спісы расстраляных, зачытвалі ўрыўкі іх сказаў, іх твораў, а ў 12 пачнецца яшчэ одно мерапрыемства, это Малады фронт будзе праводзіць ноч расстраляных паэтаў, адкуль Радыё Свабода будзе весці онлайн-рэпартаж. Адначасова па Менску будуць ездзіць акторы свабоднага тэатру, якія будуць знаходзіць месцы, звязаныя з
с расстрелянными поэтами и письменниками, распавядаць про это месцы. И «Свобода», журналист радио «Свобода» Антон Трофимович таксама адтуль будут вести репортажи. Так что вот пэўны час яшчэ, пачынаючы з 11, у наших гледачоў будзе вельмі цікавая магчымасць правесці час разам з намі, разам з тымі людзьмі, якія ушаноўваюць памяць ахвяраў палітычных рэпрэсій. Нагадаю, ноч расстрелянных паэтаў працягнецца да 6 раніцы. І удзельнікі этой мерапрыемства і арганізатары запрашаюць не толькі глядзець праз інтэрнэт тое, што там і будзе адбывацца, а і самі далучацца да гэтых падзеяў. Ну, мы працягваем там уже коротко наш репортаж. Бачым, што тут ўжо фактычна нічога не адбываецца. На прыступках КДБ гараць знічкі. Так, гараць знічкі. Пакуль іх ніхто не прыбірае, як год таму. Это ўжо добра. Ну, як доўга они тут прастаяць яшчэ невядома, но, відаць, арганізатары, удзельнікі акцыі ўсё ж такі самі прыбяруць. Дякую, мы заканчиваем наш репортаж. Сачыце за сайтом Радио Свобода, за нашими онлайн-репортажами. Сегодня и в наступные дни. Это был Олег Груздилович. До побачення. У ноч з 29 на 30 кастрычніка НКВД беспадстаўна расстраляў больш як 100 паэтаў, навукоўцаў, асветнікаў Беларусі. У гадавіну «Чорнай ночы» у эфіры «Свабоды» начныя чытанні ў Курапатах і ўключэнні з розных куткоў Менску, звязаных з апошнімі днямі расстраляных пісьменнікаў. Я не чакаў і не гадаў, бо жыў з адкрытаю душою, што стрэне, лютая бяда, падружыць з допытам, з турмою. Прадажных здрайцаў ліхвяры мяне заціснулі за краты. Я прысягаю вам, сябры, мае палі, мае бары, кажу вам, я не вінаваты. Ноч расстраляных паэтаў у жывым эфіры «Свабоды».